Меня звать Артем Гарбацевич, я з нашай Нівы. Я раскажу вам пра сапраўдны дэтэктыў у беларускім бізнесе, дзе ёсць усё: згадкавыя смерці, пагоня за мільёнамі долараў і спецслужбы. Пры канцы снежня 2019-го следчы камітэт у сваім тэлеграм-канале прысвяціў пару сказаў навіне пра тое, што ў вадасховішчы пад Мінскам знойдзены целы двух мужчын, а недалёка разбітая машына. Выявілася, што адзін з трупаў Уладзімір Лапіцкі, намеснік генеральнага дырэктара па навуковай рабоце Аб'яднанага інстытута праблем інфарматыкі НАН Беларусі, а другі – ягоны сябра, бізнесмен Леонід Ляўшынскі, кіраўнік кампаніі «Белінфарашэнні». Сем'і згубілі іх яшчэ 10 снежня, 15-го іх бачылі ў суседняй вёсцы, а 16-го знайшлі нежывымі. Загадка. А што здарылася? Неўдачлівыя рыбакі? Наўрад ці. На беразе нічого рыбацкага не было. Можа быць, яны пайшлі купацца і патанулі, але ў снежні апранутымі? Можа быць, суіцыд, але парны суіцыд уласцівы закаханым падлеткам, а двое дарослых мужчын рэдка забіваюць сябе адначасова і разам. Сэнс дзейнасці мужчын быў у напісанні і ўкараненні інфарматызаваных сістэм у сферы аховы здароўя. Гэта электронныя карткі, сістэма абмену медыцынскай інфармацыі між рознымі бальніцамі, тэлемедыцыны і гэтак далей. Гэта даволі вузкая IT-сфера, дзе пры гэтым хапае грошай. Па факце незвычайнай гібелі тады была заведзена крымінальная справа, вынікі якой невядомы па сённяшні дзень. Пра іх не хочуць гаварыць ні сваякі, ні следчыя. Але атрымліваецца, што гэта самая таямнічая смерць у беларускім бізнесе. Наша Ніва зацікавілася гэтай гісторыяй яшчэ 2 гады таму. Мы не знайшлі адказу на галоўнае пытанне, як загінулі гэтыя людзі. Але мы выявілі цэлы дэтэктыў з дзесяткамі мільёнаў долараў, спецслужбамі, каханкамі і трупамі. Пра што мы вам і раскажам. Восень 2016-го. Беларусь падпісвае з Сусветным банкам пагадненне аб мадэрнізацыі сістэмы аховы здароўя Рэспублікі Беларусь на 125 мільёнаў долараў. Это шалёныя грошы. На 46 мільёнаў долараў з іх трэба абнавіць тэхніку ў медыцынскіх адукацыйных установах і навучыць тысячы медыкаў працаваць сучаснымі тэхналогіямі. Яшчэ на 11 мільёнаў пабудаваць новы корпус аддзялення рэанімацыі для нованароджаных у РНПЦ «Маці і дзіця». Дарэчы, гэты корпус нядаўна адкрылі, але, канешне, на дзяржаўным тэлебачанні ні слова не сказалі пра ўдзел банка ў фінансаванні праекта. А за астатнія 65 мільёнаў долараў трэба было укараніць у рэспубліцы электронную сістэму аховы здароўя. І тут замена папяровых карт электроннымі – гэта толькі вяршыня айсберга. У ідэале маецца на ўвазе, што такая электронная сістэма зможа дапамагаць доктару прымаць рашэнні, аналізаваць здымкі, аналізы, выдаваць рэкамендацыі, правяраць сумяшчальнасць лекаў і гэтак далей. Рашэннем Лукашэнкі сродкамі займу стаў распараджацца РНПЦ-МТ – Рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр медыцынскіх тэхналогій, інфарматызацыі, кіравання і эканомікі аховы здароўя. РНПЦ-МТ – гэта такі занядбаны будынак на вуліцы Петруся Броўкі ў Мінску за 3-м корпусам Бдуіра. Ён схаваны ў дварах, аблезлы, атмасфера ўнутры, як у савецкай паліклініцы. Драўляныя разгойданыя дзверы, абыякавы вахцёр, крэслы з падранай карычневай дзерманцінавай абшыўкай у калідоры. А ў кіраўніцтве такія бабулі-совы на ганаровай пенсіі. Хто там чым займаецца, цяжка зразумець. Пра кампетэнцыі супрацоўнікаў можна спрачацца. А тут воля лёсу, уявіце, ім трэба размеркаваць грошы, якіх у беларускай медыцыне ніколі да таго не было. 125 мільёнаў долараў. Да яшчэ як размеркаваць? Большую частку на тое, у чым супрацоўнікі РНПЦ-МТ нічога не разумеюць, на e-health. Чуткі пра тое, што ў Беларусі будзе асвойвацца бюджэт у 65 мільёнаў долараў, хутка разлятаюцца па ўсім свеце. Расіяне, туркі, беларусы, харваты, аўстрыйцы. Хто толькі не цікавіцца тым, каб стварыць электронную сістэму за грошы Сусветнага банка. І тут разлік ясны. Апроч таго, што гэта ў прынцыпе добрая плата, гэта яшчэ і гіганцкі трамплін. Маючы распрацаваную за чужыя грошы сістэму, ты можаш далей прадаваць яе ў іншых краінах і азалаціцца. Такім чынам, спаборніцтва разгарнулася за тэндэр на 6 дзесяткаў крэдытных мільёнаў долараў. Агульна вядома, каб правесці тэндэр, трэба напісаць дэвотэх-задання. Гэта самы дыскусійны момант у беларускай сістэме тэндэру. Бясконцае поле карупцыйнага ўзбагачэння. Вядомыя тысячы прыкладаў самых розных сфер, калі тэхзаданне пісалася пад канкрэтнага пастаўшчыка. Фактычна, у нашых умовах той, хто ўплывае на фарміраванне тэхзадання, той і выйграе тэндэр. Але са здароўем была асаблівая сітуацыя. Такія праекты з вялікімі грашыма міжнародных інстытуцый вельмі любяць чыноўнікі ва ўсім адсталым свеце, у тым ліку СНД. Грошы міжнародных структур дазваляюць ім на нейкі час забыць пра свае звыклыя 400 долараў заробку і атрымліваць некалькі тысяч долараў проста на суправаджэнні праекта. На такія пасады сінекуры заўсёды імкнуцца ўсесціся самі, пасадзіць туды сваіх сваякоў і каханак.
У выніку каманда праекта, адказная за eHealth, у розныя перыяды складала сабой калейдаскоп людзей, якія мала чым займаліся ў рэальнасці, але пісалі справаздачу і атрымлівалі $1000 заробку проста за эфектыўную работу па напісанні канцэпцыі тэхзадання для беларускага eHealth. Канцэпцыя – гэта дакумент на 20 сторонак, тэхзадання на сотні. Забегаючы наперад, скажам, што ў выніку толькі на падрыхтоўку папер у РНПЦ-МТ праелі $2 мільёны, але гэта дробязь. Сухая мараль у тым, што сярод калейдаскопа выпадковых дармаедаў у выніку павінен быў знайсціся нехта, хто разбіраецца ў складаных айцішных справах і зможа напісаць патрэбнае. Для гэтага ў РНПЦ-МТ вылучылі аддзел электроннай аховы здароўя, такі спецыяльны аддзел, і вось тут пачынаецца самае цікавае. За тое, каб прызначыць у гэты аддзел па напісанні тэхзадання сваіх людзей, а чужых выгнаць, і разгарнулася вялізная барацьба, усе дэталі якой нам невядомыя, але мы ведаем многія факты. Так, першым кіраўніком гэтага аддзела стаў айцішнік Андрэй Д. Сам ён беларус, але да з'яўлення в РНПЦ-МТ ён працаваў у Расіі, у кампаніі RT Labs, якая займаюцца тым ліку распрацоўкай сваіх уласных місаў, медыцынскіх інфармацыйных сістэм. І цікава вось што. RT Labs – гэта дачынная кампанія Ростелекама, які хацеў удзельнічаць у тэндары. Праўда, ягоны фінт не прайшоў, бо Андрэй Д. меў свае планы на жыццё. Я гаварыў з ім яшчэ ў 2019 годзе, і ён пацвердзіў, што прапанову паехаць у Беларусь атрымаў ад свайго расійскага працадаўцы. Імаверна, з мэтай паўплываць на напісанне тэхзадання. Але агентам уплыву Андрэй Д. аказаўся кепскім і мала чым дапамог. Яго былі свае матывы пагадзіцца на прапанову, каб вярнуцца на радзіму. Тут ён атрымаў лепшую працоўную прапанову і звольніўся, папрацаваўшы зусім троху. Пры ім работа па тэндары амаль не велася і не рухалася. Да правядзення было яшчэ далёка, а зробленай засталася фактычна толькі канцэпцыя. Як ён трапіў на пасаду, Андрэй не ведаў і сам. У прыватных размовах ён расказваў, што яго проста адправілі ў Беларусь і сказалі: «Будзеш кіраўніком праекта». Пасля было сумоўе, і ён ім стаў, вось і ўсё. Тут трэба сказаць, далёка не факт, што гэтую пасаду RT Labs прадалі за грош. Цалкам імаверна, што беларускія чыноўнічкі, шукаючы сваю каманду дармаедаў чалавека, які зробіць за іх усю работу, проста атрымалі патрэбную рэкамендацыю на таго, хто разбіраецца. І адразу за яго хапіліся. Але ў любым разе сэнс камбінацыі вы ўжо зразумелі – паставіць свайго чалавека. У наступным такое адбывалася не адзін раз. Лабісты ўсё новых і новых кампаній траплялі ў аддзел распрацоўкі тэхзадання і ўносілі свае рэмаркі. Самае прынцыповае пытанне пры гэтым тычылася архітэктуры выніковага праекта. Ці будзе новая сістэма замяшчаць усё, што было на рынку да таго, ці будзе інтэгравацца з іншымі сістэмамі. Іншымі словамі, трэба разумець, што ў некаторых бальніцах і паліклініках Беларусі ўжо былі электронныя рашэнні і карткі. Яны пастаўляюцца прыватнымі распрацоўшчыкамі. Дык вось, згодна з адным са сцэнарыяў, прыватныя распрацоўшчыкі маглі б працягваць пастаўляць свае прадукты. Проста інфармацыя з іх была б зведзена ў адным месцы, перастала б быць аўтаномнай. А для інтэграцыі ўсіх машынных сістэм з цэнтральнай базай і была б напісана праграма за грошы банка. Гэта сцэнар раз. У другім сцэнарыі стваралася асобная новая праграма, якая абнуляла ўсе ранейшыя рашэнні. Рынак гэтых паслуг у Беларусі паміраў, а ўсе установы здароўя вымушаныя былі б перайсці на новую праграму і карыстацца толькі ёй. Пасля сыходу безініцыятыўнага Андрэя Д., які, як мы разумеем, выступаў за першы варыянт, змаганне за выгляд сістэмы разгарнулася шырэй, а ў аддзел архітэктараў тэхзадання высадзіўся дэсант супрацоўнікаў камітэта дзяржаўнай бяспекі. Мы ведаем імёны прынамсі двух з іх. Абодва супрацоўнікі ваеннай часці 191 або наўпрост цэнтральнага апарату КДБ. Юрый Ч., так звалі аднаго з іх. Ён стаў новым кіраўніком аддзела па напісанні тэхзадання. Гэтыя людзі змянілі ранейшую архітэктуру праграмы ў бок стварэння аднаго вялізнага прадукту. Мы лічым, што дэсант кадабістаў высаджваўся ў РНПЦ-МТ з мэтай недапушчэння на конкурс расійскіх і замежных кампаній, а таксама напісання тэхзадання пад канкрэтную беларускую фірму, назовем яе X. У прыватнай размове са мной яшчэ на пачатку 2020-го адзін з гэтых кадабістаў сказаў фактычна наступнае: «Там же столькі медыцынскай інфармацыі, на самых розных людзей. Ці разумееце вы, як важна гэта кантраляваць?» Паслухаўшы яго, можа быць, рызыка сапраўды была. У тандэмах з некаторымі беларускімі фірмамі на тэндэр збіраліся падавацца такія арганізацыі, як, напрыклад, інфармацыйна-аналітычны цэнтр Санкт-Петербурга, Ростелекам і іншыя арганізацыі, шчыльна звязаныя з расійскімі спецслужбамі. Што ж канкрэтна зрабілі кадабісты, каб не дапусціць рускіх да тэндара? Тут ёсць некалькі рэчаў. У першаснай фармулёўцы канцэпцыі тэндара прадугледжвалася, што прэтэндаваць на сродкі могуць кампаніі з вялікімі абаротамі і з вопытам рэалізацыі падобных праектаў у як мінімум 2 краінах. Гэтым крытэрыям ніводная беларуская кампанія не адпавядала.
І менавіта таму дробныя беларускія гульцы спрабавалі прылепіцца да буйных замежнікаў, каб у будучыні атрымаць частку работы і аплаты. Як мы разумеем, спецслужбісты прыбралі гэтыя два пункты з абавязковых умоваў для того, каб вялікія беларускія IT-кампаніі змаглі прэтэндаваць на вялікі пірог тэндара. І самае важнае, кадабісты таксама змянілі канфігурацыю задання так, што яна стала заведама нерэалізабельнай. Разлік быў такі, што замежнікі адсеюцца, беларуская кампанія выйграе тэндэр, сусветны банк вынік тэндара зацвердзіць, а далей умовы выканання тэндэрнага задання зменяцца. Бо калі ты і замоўшчык, і выканаўца, то ты можаш проста постфактум нешта выразаць, маўляў, яно больш не трэба. А пасля выйгранага тэндара гэта ўжо прасцей зрабіць. Але далей адбылося нечаканае. Тая самая беларуская кампанія X, у інтарэсах якой, як выглядае, працавалі кадабісты, у выніку адмовілася ўдзельнічаць у тэндары. Прычыны адмовы нам невядомыя, але аналагічным чынам у тэндары адмовілася ўдзельнічаць, напрыклад, і ЕПАМ, хаця спачатку кампанія праяўляла цікавасць. Калі стала ясна, што буйныя беларускія прыватнікі не будуць удзельнічаць у тэндары, група сілавікоў са сцен РНПЦ-МТ выпаралася. І мы не ведаем, ці працавалі яны ў інтарэсах КДБ, ці ў інтарэсах гэтай беларускай кампаніі, проста прыкрываючыся аргументамі пра бяспеку. Ну і, адпаведна, з сыходам гэтай кампаніі, згубіўшы матывацыю. Што адбывалася далей? Тэндэр пісаўся пад адных, а яны не прынеслі прапанову. У выніку па напісаных для іх паперах удзельнічалі ўсе астатнія, што і вызначыла далейшы правал у праекце. І вось тут трэба вярнуцца да таго, з чаго мы пачыналі. Вялікім праціўнікам стварэння новай асобнай праграмы па сцэнарыі 2, які навязвалі кадабісты, пра які я расказваў раней, быў чалавек па імені Владзімір Лапіцкі, стваральнік такога вядомага медыкампрадукту, як АІС Клініка. Гэтай сістэмай карыстаюцца ў РНПЦ кардыалогіі, РНПЦ траўматалогіі, артапедыі, РНПЦ гематалогіі, амаль ва ўсіх бальніцах Мінска. Лапіцкі лічыў, што ўсё, што ёсць у беларускай інфарматызацыі аховы здароўя, зроблена з яго ўдзелам. Ён быў такім напалову навукоўцам, напалову чыноўнікам і напалову бізнесменам. Яго супрадзеянне навязванню адзінай платформы было зразумелым. У такім выпадку ён губляў бы не толькі манаполію, а ўвогуле ўсё. Яго прадуктам бы не карысталіся, ён бы пайшоў ва ўціль. І ў Лапіцкага таксама была роля ў гэтым вялікім забегу па фарміраванні тых задання. Ён таксама імкнуўся ўтварыць свайго роду тандем з адной расійскай кампаніяй, каб паўдзельнічаць у тэндары. Яна называецца «Нетрыка». Таксама лічыцца, што са спрыяння Лапіцкага ў РНПЦ-МТ на пасаду намесніка кіраўніка праекта быў уладкаваны ягоны намеснік у АІ Пінан. Сам жа Лапіцкі стаў пазаштатным супрацоўнікам РНПЦ-МТ і таксама напісаў вялікую частку тых задання. У выніку яго і падлавілі на тым, што ён вядзе двайную гульню ды мае канфлікт інтарэсаў. «Рабята, вы афіляваныя», — сказали ему. «Вы, Лапіцкі, удзельнічалі ў фарміраванні тых задання, а па факце вы звязаны з белінфарашэннямі. Юрыдычна не, але па факце звязаныя. А белінфарашэнні, ў сваю чаргу, падаваліся на тэндэр у звязцы з Нетрыкай». Такую назіральнасць прыпісваюць партыі кадабістаў. Пры гэтым Лапіцкі ўпарта адмаўляўся сыходзіць з праекта, таму што лічыў усю гісторыю інфарматызацыі аховы здароўя Беларусі гісторыяй свайго жыцця. Абвінавачванне ў канфлікце інтарэсаў ён адмаўляў, заяўляючы, што як бы там ні было, але тых задання павінен пісаць прафесіянал, а навязванне адной сістэмы – гэта катастрофа. Мы маем фрагменты яго лістоў Мінздароўя, напісаных незадоўга да загадкавай смерці, з крытыкай таго, што адбываецца пры напісанні тэндара. Мы не ведаем дэталяў наступных падзей, але ведаем, што незадоўга да смерці Лапіцкага звольнілі з РНПЦ-МТ. Ён страціў уплыў на працэсы, а ў АІ Пінан і белінфарашэнні, якімі кіраваў яго партнёр па распрацоўках Леонід Ляўшынскі, прыйшоў з праверкай камітэт дзяржаўнага кантролю. І яна, імаверна, у фінале вяла б да турэмнага тэрміну, бо значная частка ўкаранённых распрацовак праводзілася за дзяржаўныя сродкі. Тут трэба патлумачыць сувязі. Галоўная прэтэнзія КДК была да таго, што людзі з АІ Пінан працавалі адначасова і ў белінфарашэннях, а самі Лапіцкі з Ляўшынскім сидзелі ў адным кабінеце. Тут логіка простая. Дзяржава не любіць даваць грошы на распрацоўкі прыватнікам, а тут як бы яна дае сама сабе інстытуту пры акадэміі навук. Але той наймае субпадрадчыка, белінфарашэнне. І вось так з'яўляецца магчымасць вымаць грошы з замкнёнага бюджэтнага кола. Работнікі Ляўшынскага казалі мне, што іначай, без такой вось крышы, яны працаваць і не маглі. Словам, пачалася праверка, людзі загінулі, адбыўся тэндэр, у краіне пачаліся гістарычныя падзеі 2020-го. Смерць людзей і тэма тэндара згубілася ў іншых навінах. Існуе некалькі версій наконт таго, што магло прывесці да смерці мужчын. Усе яны шчыльна пераплеценыя з тэндэрам Сусветнага банка. Суіцыд сярод іх не самае верагоднае, але што яшчэ магло адбыцца? Адна з версій – гэта помста з боку расіян за нерэалізаваныя абяцанні і недопуск Нетрыкі да тэндара пры, магчыма, мы гэтага не ведаем, выдаткаваных на лабіраванне сродках.
Другая версія заключаецца ў жаданні асобнай групы беларускіх чыноўнікаў, якія падпісвалі паперы на размеркаванне вялікіх сродкаў для IP-NAN, схаваць сляды на фоне распачатай з падачы супрацоўнікаў КДБ праверкі. Суіцыд на фоне прафесійных і жыццёвых праблем выглядае магчымым, але не вяжацца з абраным метадам сыходу жыцця. Да таго ж у мужчын засталіся дзеці і сем'і. Мы, канешне, звярталіся да сваякоў загінулых з пытаннямі аб апошніх тыднях жыцця Лапіцкага і Ляўшынскага. Сваякі ўзялі час на падумаць, а потым на адрэз адмовіліся і патрабавалі больш ніколі з гэтымі пытаннямі да іх не звяртацца. Але вы таксама спытаеце, а хто ж выйграў тэндэр, які нарэшце адбыўся, хай і па крывым тых заданні? У ім перамагла харвацкая дачка кампаніі Ericsson, падпісаўшы кантракт на 48,7 мільёнаў еўра. Па умовах першаснай дамовы між Беларусю і банкам інфармацыйная сістэма павінна была быць распрацаваная да пачатку 2022. Ці нешта зроблена, спытаеце вы? Адказ – не. $2 мільёны і 3 гады былі страчаныя толькі на напісанне 20 сторонак канцэпцыі і пару сотень сторонак тэндара, што ў цэлым не павінна столькі каштаваць. І яшчэ год, ды, як кажуць, 8 мільёнаў на напісанне кампаніі пераможца і канцэпцыі таго, як яны збіраюцца выконваць гэтае заданне. Што канкрэтна кампанія Ericsson зрабіла да гэтага моманту, невядома, але ёсць факт. На дату здачы праграмы няма. А колькасць ужо патрачаных на праект сродкаў таксама невядомая. Сусветны банк з 2020 года не публікуе адкрытай справаздачнасці па гэтым праекце. А ў РНПЦ-МТ называць безвынікова патрачаныя сумы адмовіліся. Калі мы туды пазванілі, нам толькі сказалі, што тэрмін рэалізацыі працягнуты да канца 2023 года. Але цяпер Сусветны банк у адказ на агрэсію ва ўкраіне спыніў фінансаванне праектаў у Беларусі і Расіі. І вось яшчэ адна рыса на фінал. У Казахстане цяпер судзяць былога экс-намесніка міністра аховы здароўя Елжана Бертанова. І вось што пішуць мясцовыя СМІ. Казахстанскія праваахоўныя органы падазраюць харвацкую кампанію Ericsson Нікола Тэсла ў махлярстве. Нагадвае, харвацкая кампанія Ericsson Нікола Тэсла з'яўляецца пастаўшчыком інтэграцыйнай платформы, якую замовіла Міністэрства аховы здароўя Казахстана для таго, каб аб'яднаць усю інфармацыю аб пацыентах, леках і медыцынскіх вырабах, ды стварыць так званы электронны пашпарт здароўя. Аднак інфармацыйная сістэма так і не запрацавала, пішуць казахі. Па словах прокурора, досудовое расследование установило, что в 2015-м Минздоровье заключило контракт с хорватской фирмой Ericsson Нікола Тэсла на поставку информатизованной системы аховы здоровья за $17,8 мільёнаў. Это меньше, чем у Беларусі ў разы. А Елжан Бертанов дакладна ведаў пра непрацаздольнасць платформы, чым учыніў растрату грашовых сродкаў і нанёс шкоду дзяржаве. В Казахстане, што праўда, патрацілі ўсяго толькі $18 мільёнаў. А ў Беларусі невядома, колькі патрацілі. Сусветны банк з 2020-го не публікуе адкрытай справаздачнасці па гэтым праекце, а ў РНПЦ-МТ называць безвынікова патрачаныя сумы адмовіліся. Важна, каб тыя людзі, якія нешта ведаюць і праглядзяць гэтае відэа, выйшлі з намі на сувязь і дапамаглі адказаць на галоўнае пытанне. Што прывяло да смерці гэтых людзей? Для сувязі вы можете выкарыстоўваць нашы абароненыя тэлеграм-боты.